У 21 стагоддзі гэтае свята аб'ядноўвае беларусаў вакол агульнай гістарычнай праўды, гонару за продкаў і натхняе на новыя звяршэнні ў мірным жыцці. Такой восторг ощущается, праздничное настроение. И я очень рада, что много нас, белорусов, гомельчан, собрались здесь на этой площади и будут проводить этот парад. Я очень счастлива, что люди помнят. Для меня это очень прекрасно, что молодое поколение знает и помнит свою историю. И очень много сейчас подростков или молодого поколения можно найти на улицах, которые поддерживают и хранят память о войне. У горадзе над Сожам до 9 мая падрыхтаваная насычаная праграма. Старт урачыстасцяў быў дадзены ў 11 гадзін. На вуліцы Савецкай прайшло 6 ветэранаў, працоўных, спартсменаў і творчай моладзі. Узначаліла калону шматметровая копія сцяга перамогі. За ім рэтра-тэхніка з ветэранамі Вялікай Айчыннай вайны. Усяго да шэсця долучылася больш за 26 тысяч гамельчан. 9 мая – дзень, які аб'ядноўвае пакаленні вакол памяці аб гераізме, стойкасці і вялікай перамозе. Гэта не толькі гісторыя, гэта урок, які мы павінны памятаць заўсёды. Як адзначыў старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко, у гады Вялікай Айчыннай вайны загінуў кожны трэці беларус. Гомельщина приняла на себя один из самых тяжелых ударов войны. Здесь шли ожесточенные бои. Здесь действовало мощное партизанское движение. Здесь особенно жестоко проявилась политика уничтожения мирного населения. Пасля мітынгу адбылася агульнанацыянальная хвіліна маўчання. Гомельшчына спынілася на хвіліну, каб ушанаваць памяць загінуўшых у Вялікай Айчыннай вайне. На плошчы Леніна прайшоў парад тэхнікі і воінскіх падраздзяленняў. Вечарам жыхароў горада чакаюць святочныя выступленні і салют.